трэба падрамаць трошкі. Паляванне не ўдалося, есці хочацца. А так пасплю, можа, сон будзе салодкі, смачны, апетытны, то... Ой, вось тыгр ляжыць. Спытаюся я ў яго, можа, ён ведае, у які мне бок ісці і дзе моя радзіма. Тыгр, паважаны тыгр. Тыгр, вы мяне чуеце? Гэй, тыгр, дапамажыце! Га, дзе? Што? Ты хто такі? Навошта разбудзіў мяне? Я такі салодкі сон бачу. Быццам злавіў я зайца, тлустага, смачнага. О, чакай. Здаецца, сон пачынае збывацца. Ты ж заяц? Заяц. Але я не тлусты і не смачны. Ну, наконт не тлустага, мабыць, гэта факт. А вось наконт нясмачнага мы яшчэ высветлім. Мяне не есці трэба. Мяне трэба шкадаваць. Ха-ха-ха! Шкадаваць! Чого гэта? Жывы, пакуль што. Здаровы. Ну, зноў пакуль што. Шкадаваць чаго? Зразумеў. Бо ты хутка станеш нездаровы і нежывы. Ха-ха-ха! І зусім не смешна. Я згубіў сваю радзіму і здрадзіў памяць. Як гэта згубіў? Вось, паглядзі вакол. З чым не радзіма? Не, гэты край зусім не падобны да маёй радзімы. Хоць тут вельмі і прыгожа. Вядома, прыгожа. Гэта ж Індыя. Я трапіў, значыць, у паўднёвую Азію. Я хаджу дадому. Ну, не плач. Не магу цярпець слёзы. Добрым станаўлюся. А добрым мне быць нельга. Я тыгр. Ну, хіба ж у тыгра няма сэрца і душы? Ну, ёсць недзе там, але па статусу нельга іх мець. Ну, добра, не хныкай. Я бачу, што ты заяц кемлівы і разумны, раз ведаеш, што Індыя ў паўднёвай Азіі знаходзіцца. Значыць, трэба проста вспомніць. Давай я табе дапамагу. А як? Дапамажыце мне, калі ласка. Давай я пашукаю у тваёй галаве. Ой-ой-ой, не трэба, пашкадуй мяне. Калі ўжо паміраць, то на сваёй радзіме. Вось зайчаня ты неразумная. Я ж не ў сэнсе з'есці. Я ў сэнсе памяць тваю паварушыць у галаве. Ну то варушы. А што для гэтага зрабіць трэба? Ну вось што, давай так. У нашай краіне найбольш папулярная страва, якую вырошчваюць, рыс. А ў вашай? Бульба! Шмат розных страў з яе зрабіць можна. Ужо добра. Але мне гэта нічога не гаворыць, пакуль што. А табе? Пакуль што таксама нічога. Дзе расце тая бульба? У якой краіне? Давай працягваць далей. Індыя займае другое месца па вырошчванню бавоўны. Цудоўнае дзеянне з яго шыюць. А на маёй радзіме вырошчваюць лён. Ён так прыгожа цвіце блакітнымі кветачкамі.
І з яго таксама шмат розна адзенне шыюць. Ды і не толькі адзенне, абрусы, ручнікі, посцілкі, сурветкі. Вось, у галаве тваёй штось яўна варушыцца. Давай далей будзем успамінаць. А ў вас ёсць мора ці акіян? Дакладна не ведаю. Зато ёсць шмат рэк і азёр. Успомніў! Маю радзіму называюць сінявокаю. Ты чуў пра такую? На жаль, не. А яшчэ яе называюць зямлёй пад белымі крыламі. Чаму пад белымі? Чаму не пад сінімі ці ружовымі, напрыклад? Не ведаю. Не памятаю, дакладней кажучы. Цікава, цікава. Я накірую цябе да аднаго мудраца. Магчыма, ён табе і дапаможа і падкажа, дзе твая радзіма. Дзякуй, тыгр. У цябе добрае сэрца. Ты глядзі мне, нікому пра маё сэрца не расказвай. Я ўсё ж такі тыгр, трэба трымаць марку, як кажуць, ну я яшчэ тыгр. Добра, добра, абяцаю. Спадзяюся, што мы калі-небудзь з табой сустрэнемся. Беражы сябе. Да пабачэння! Аказваецца, так прыемна патрымаць і дапамагчы, хоць кропельку. Аж на сэрцы палягчала, але я ж усё-такі тыгр. Тыгр!